Чуеш, хлопец, ну праўда, чаго ты ўпёрся? Саступі ты жанчыне. Што людзі падумаюць? Увесь вагон ужо глядзіць. Будзеш вось там, за акном, квіткамі тыкаць. Дык і сам на старасці адзін застанешся. Вось будуць свае дзеці і ўнукі. Зразумееш, як гэта цяжка. Вось-вось, я пра гэта і гавару. Дзеці, гэта ж галоўнае ў жыцці, дзеля іх жывем. Вось ты, малады яшчэ, нават сям'і няма, так? Трэба хутчэй знайсці жонку і нараджаць дзяцей, пакуль час яшчэ ёсць. А то навошта тады ўвогуле жыць? А навошта? Што навошта? Навошта нараджаць дзяцей? Каб яны выраслі і былі камусьці вінныя? Каб яны з дзяцінства станавіліся старымі? Бо так і трэба? І што людзі скажуць? Каб яны ўсё жыццё саступалі свае месцы, хто проста больш гучна крычыць?